Вітаем вас, дарагія тэлегледачы. Хвала Езусу Хрысту. Мы удзельнічаем з вами ў святочнай імшы ў пасхальнай вігіліі ў святую ноч. Святую літургію, якая распачынаецца, узначаліць арцыбіскуп Іосиф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Літургію ён правядзе ў касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі, архікатэдры ў Мінску. Цяпер арцыбіскуп у суправаджэнні літургічнай службы алтара накіруецца вонкі касцёла, каб асвяціць агонь. Пасхальную ноч асвятляе Васкрослы Хрыстус. Гэта сапраўды вялікая ноч, бо ў ёй ацэньваем сакраментальным чынам моцай Духа Святога найважнейшае выдарэнне і падзеі ў дзеях свету і чалавецтва, якім быў пераход ад смерці да новага жыцця праз уваскрасенне. Цяпер, выйшаўшы з касцёла да агню, мітрапаліт і вернікі робяць знак крыжа, і ў гэты час мітрапаліт гаворыць у імя Айца і Сына і Духа Святога, а затым вітае сабраны народ, як звычайна, і коратка нагадвае вернікам аб значэнні пасхальнай вігіліі. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Супокой вам. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушаноўваем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццём разам з ім у Богу. Цяпер адбываецца благаслаўленне агня. Молимся. Боже, Ты праз свайго Сына спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь, і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага, праз Хрыста Пана нашага. Цяпер, пасля благаслаўлення агню, адзін са святароў, прыслугоўваючы, трымае пасхал перад мітрапалітам, які пісалам крэсліць на ім крыж, над крыжам грэцкую літуру альфа, пад ім літуру омега, а між плячыма крыжа 4 лічба бягучага году. Праз усе векі вечныя. Амин. Праз свае святыя раны слаўныя няхай сцеражэ і захоўвае нас Христос Пан. Амен. Цяпер наступае момант, калі ад асвечанага агню запаліваецца пасхал.
у момант, калі пасхал будзе запалены, адзін з прыслугоўваючых бярэ з агню палымнеючае вуголле і накладвае яго ў кадзільніцу, а арцыбіскуп пазней, як звычайна, насыпе кадзідла і акадзіць асвечаны пасхал. Святло Христа, яке ухваляв вас крос, нехай розгонить темру наших серцев і дума. Працэсія накіроўваецца ў касцёл. Падчас працэсіі тройчы будзе абвешчаныя словы «Святло Христова». Усе адказваюць «Дзякуем Богу». Таксама усе запальваюць свае свечкі ад агню пасхала. Рытуал запальвання свечак ад пасхальнай свечкі падчас пасхальнай вігіліі – гэта сімвалічны момант атрымання вернікамі святла ў васкрослага Хрыста. Перадача агню ад пасхальнай свечкі, якая сімвалізуе Хрыста, свечкам вернікаў, азначае ўдзел у ласцы жыцця, рассеянне цемры граху і гатоўнасць да няспыннага чування. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму, згодна з даўняй традыцыяй, гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ўшанавання Пана. Вернікі, трымаючы ў руках запаленыя свечкі, павінны быць падобныя да людзей, якія чакаюць свайго Пана. Каб калі верніца, застаў іх чуваючымі на малітве і запрасіў да свайго стала. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Падчас літургіі святла адбываецца свячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Існуе глыбокі сэнс у паступовым рассеиванні цемры праз святло Хрыста. З ім пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Сімволіку святла і пасхальнай свечкі, а таксама тэалагічны сэнс усёй вялікай ночы тлумачаць нам велікоднае пасхальне экзультат, якое мы за хвіліну пачуем. Гэта тая ноч, у якой ты вывеў з Егіпту нашых праіцоў, сыноў Ізраілевых, і па сухім дне правёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. Гэта тая ноч, у якой Хрыстус, разарваўшы путы смерці, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. Калі касцёл асветлены святлом з мёртвых паўсталага Пана, усе вернікі гатуюцца, каб слухаць велікоднае абвяшчэнне Пасхі, экзультат. Старажытны ўрачысты гімн, які спяваецца на пачатку пасхальнай вігіліі і абвяшчае ўваскрасенне Хрыста. Гэта літургічная песня падзякі, якая ўслаўляе Божую справу збаўлення і асвятляе цемру ночы ў касцёле, асветленыя свечкамі.
Гімн пачынаецца закліку да радасці, звернутага да зямлі, касцёла і неба, які услаўляе перамогу Хрыста над цемрай. Экзульта прапануе Богу пасхальную свечку, сімвал уваскрослага Хрыста, які развеивае цемры граху. Тэкст нагадвае ключавыя моманты гісторыі збаўлення, ад вызвалення ізраільцян з Егіпту да смерці ў васкрасення Езуса. Ён складаецца з уступнай часткі, хвалы пасхальнай свечцы, пладу працы пчол і малітвы за касцёл і свет. Узрадуйтеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйтеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле, наша маці, аздоблены зяннямі скрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. А вас прашу, браты наймілейшыя, што захапляецеся яснасцю святога полымя, каб разам са мною прызывалі міласэрнасць усемагутнага Бога. Няхай жа той, хто без маіх заслугаў учыніў мяне сваім слугою, напоўніць мяне святлом, каб змог я ўзнесці хвалу гэтай свечцы. Пан з вамі. І з духом твоїм. О, серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна і справядліва, усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца ўсемагутнага і Сына Яго адзінароднага Езуса Христа. Ён справядліваму Айцу заплаціў за долг Адама і сваёй крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраэлевых,
и по сухим дне перевел праз червонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Христа на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і ўзлучае супольна святых. Гэта тая ноч, у якую Христус, разорвавши путы смерти, пераможцам выходить с подземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. О, якая ж дзівосная для нас Твоя ласка! О, якая невымоўная любовь! Каб откупить слугаў, Ты отдал Сына. О, сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго знішчыла смерць Христа. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христус паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана, і ноч, як дзень, будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным радасць. Знішчае нянавісць, яднае ў згодзе і скарае зямныя ўлады. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, святы Ойча, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую Табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчаліна гарою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе. Бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі.
Тому просим Тебе, Пане, каб светоч, что на хвалу имя Твоего охвярованы, не стом напалы мне, рассеиваючи темру этой ночи. И прийняти Тобою, як приємний водар, нехай злучиться со святлом небесным. Нехай же он полымнее аж до світання, покуль не взыйде соправдное солнце. Иисус Христос, Твой Сын из мертвых повсталый, який освятил народ людский своею ясностью, и с Тобою живей володарить на веки вечные. Пачынаюцца чытанні. Лектар ідзе да амбоны, чытае першае чытанне і наступнае. Пасля чытання псальміст альбо кантар спявае ці рэцытуе псаль, а вернікі паўтараюць рэфрэн. Казанні пророкамі устанаўлення новага і вечнага запавету. У часе спявання гімна «Хвала на вышынях Богу» у касцёле радасна загучаць званы, сімвалізуючы ўваскрэсенне Хрыста з памерлых, а на алтары запаляць свечкі. У першым чытанні ідзе гаворка аб стварэнні свету. З'яўляецца гімнам веры дзеля ўшанавання стварыцелем. Карона стварэння чалавек. Вобраз і падабенства Дорогие Бога. браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Разважаем, як у минулые часы Бог збавил народ свой и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Уваскрослы Христус – гэта новы Адам. Праз Христа, праз яго хрышчэнне мы атрымліваем яго Читание новае книги жыццё. Быття. На початку створил Бог небо и землю. И сказал Бог: «Учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Нехай пануе над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усяляким ползуном, что ползая по земли. И створил Бог человека поводле своего образу, поводле Божьего образу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог, и сказал им: плодитеся и размножайтеся, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, якие рухаются по земле. И сказал Бог: вось я даю вам усялякую траву, что рассявая насенье по всей земли, и усялякое древо, плод якого рассявая насенье, каб яны были вам на спожиток. А усім живым істотам на землі, і усялякому небесному птаству, і усяму, що повзає по землі, і має у собі дихання життя, я даю на спожиток усялякую зеляніну. І так сталося. І убачив Бог усё, що Ён створив, і було яно вельми добрим. Гэта Слово Божие. Таксама пасля кожнага чытання спяваецца рэпсесарыйны псальм. Гэта літургічны элемент імшы, выконваючы падчас літургіі слова паміж чытаннямі. Правдивое слово Пана, и все учинки ягонные верные.
Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милостью Словом Пана створені небеси, диханням Його вуснав уся їхняя моц. Он воды морские забирая пыцам умех, безданий складывая в сховах. Милостью Щасливий народ, Богом якого єсть Пан, народ, який он вибрав собі у спадщину. Пан поглядає з небесов, бачить усіх синов чоловічих. Милостю Пана душа наша чекає Пана, Он наша допомога і оборона. Милосердність Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Милостю Пана Ахвяра Абрагама, якой з'являється його один син Ісаак, це предказання ахвяри Христа. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах, ученика, подкупленный Тобою, народ зразумел, накольки цудовною была справа створенню на початку, і ще цудовніше справа откуплення у повні часу. Коли як пасхальне гнё был охвярован за нас Єзус Христос, як и живей владарить на веки вечные. Ахвяра адзінага сына Ісаака – гэта прадказанне ахвяры Христа, адзінага сына спрадвечнага Яйца. Выпробовывал Бог Абрагама и сказал ему: «Абрагаме». И он отказал: «Это я». Бог сказал: «Возьми сына твоего одиного, якого ты любишь, Исаака, и иди у землю Мория, и там принеси его на усеспаление на одной из гор, про якую я скажу тебе». И пришли на место, про якое сказал ему Бог. И протягнул Абрагам руку свою, и взял нож, каб заколоть сына своего. Але анёл Пана покликал его с неба и сказал: «Абрагаме, Абрагаме». И он отказал: «Это я». Анёл сказал: «Не подымай руки твоей на хлопца, и не роби з им нічога, бо теперь я ведаю, что ты боишься Бога, и не пошкодовал сына своего одиного для меня». Узнял Абрагам в очі своє, і убачив за собою барана, який заблитався у гущари рогами своїми. Абрагам пойшов, узяв барана и принес его на усеспаление замест сына. Анёл Пана другий раз покликал Абрагама с неба и сказал: «Присягаю, каже Пан, покольки ты зробил это и не пошкодовал сына своего одиного, то я благословлю тебе и помножу потомство твое, як зорки на небе, и як песок на березе моря, и потомство твое здобуде брамы ворогов твоих».
і атрымаюць благословленне ў патомстве Тваім усе народы зямлі, бо Ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слова Божае. Кожным псальм, які выконваецца пасля чытання, ён з'яўляецца адказам вернікаў на пачутае Божае Слова. Божа, бо на Цябе спадзяюся. Частка спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Уратаванне Ісаака ад смерці – гэта ўзнагарода за веру Абрагама. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, і не дасі святому Твайму пачыць тленне. Дорогу життя мне покажеш, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Нашего воскресення ў Христе праз хрост падмацаванае моцнай верою тое, што кажа Бог. Боже, Ойче всіх верных, праз ласку усыновлення Ты дапамагаеш і памнажаеш у свеце колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамент хросту спаўняеш абяцанне Абрахаму, робячы яго айцом усіх народаў. Дапамажы кожнаму чалавеку годна адказаць на ласку Твайго паклікання. Праз Хрыста Пана нашага. Цудоўны пераход праз воды Чырвонага мора не толькі вызваліў выбары народ з няволі, але вызваляе нас праз ваду хросту. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраэля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраэля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб прайшлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраэля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраэльскім. І была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан
гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў замяшанне войска іхняе. І павярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія уцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое увайшло за імі ў мора. І не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Пасля гэтага чытання не гаворыцца гэта Слова Божае, а не дзякуем пану Богу. Гэта выразіў спеў, які будзе далейшым працягам чытання. Śpiawają Panu, bo Jan zwyciężył się. Śpiawają Panu, bo Jan zwyciężył się. Śpiawają Panu, bo Jan zwyciężył się. Коня и вершника его скинул у мора. Пан моя сила и моя песня, и он стал моим избавлением. И он мой Бог, его прославляю. И он Бог Отца моего, узвеличу его. Його ім'я усемогутний, колясниці фараона і його войска он кинув у море. Лепшие вояри ягония потонули в Червонем морі. Бездань їх проглинула, яни сошли в глибині. Правиця твоя, пане, прославлена моцею. Правиця твоя, пане, перемогла ворога. Посадил его на горы спадщины своей,
Маісеем і сынамі Ізраіля хочам падзякаваць Пану за вызваленне з няволі граху і смерці. Гэтыя цуды паўтараюцца і сёння у велікодных сакраментах. Боже, і ў нашыя часы зяють даўнія Твае цуды, бо як раней Тваёю моцаю вызваліў Ты адзін народ ад пераследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вызваляеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзяцьмі прайца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа. Праз Хрыста Пана нашага. З таемніцы смерці ў васкрасення Хрыста нарадзіўся касцёл, новы люд Божы, узлюбленая абраніца. Читание книги пророка Исаии. Твой Створитель, муж твой, Пан Могутцяў, имя ягонае, и Откупитель твой, святы Израиля. Богом усёй зямлі ён будзе названы, бо як жонку пакінутую і засмучаную духом кліча цябе Пан, і як да жонкі, адрынутай у маладосці, звяртаецца да цябе твой Бог. На малы час я пакінуў цябе, але з вялікай міласцю прыму цябе. У прыступе гневу я схаваў ад цябе на хвіліну аблічча маё, але ў вечнай міласэрнасці злітуюся над табою, кажа Пан, Адкупитель твой. Бо для мяне гэта як воды Ноя, калі прысягнуў я, што воды Ноя не прыйдуць больш на зямлю, так прысягнуў я, што не буду гневацца на цябе і дакараць цябе не буду. Бо горы знікнуць і пагоркі захістаюцца, але міласэрнасць мая не адступіць ад цябе і запавет спакою майго не пахіснецца, кажа Пан, які спагадае табе. Няшчасная, несуцешная, якую кідаюць буры, вось я пакладу твае падставы на рубінах і падмурак твой на сапфірах. Я ж маю аздоблю твае вежы, упрыгожу крышталём твае брамы, усю агароджу тваю каштоўнымі камянямі. Усе сыны твае будуць вучыцца у Пана, і поспех сыноў тваіх будзе вялікі. На справядлівасці будзе твой моцны падмурак. Ты пазбудзешся уціску, бо не будзеш баяцца. Пазбудзешся жаху, бо ён не падыдзе да цябе. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Праз спеў узвялічым Пана, бо ён нас выбавіў. Усвялічу цябе, Пане, бо ты мяне спасіў. Узвялічу цябе, Пане, бо ты мяне спасіў. Усвялічу цябе, Пане, бо ты мяне спасіў і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, ты вывел з адхланні душу маю, ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу цябе, спявайце Пану вы, ягоныя верныя, памятайце пра святасць ягоную.
Бог гнев яго трывае імгненне, а ласкавасць яго ўсё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пачуй, Пане, і злітуйся надо мною, Пане, путь мне дапамогай. Ты нараканне маё замяніў на танец, Пане, Божа мой, буду хваліць Цябе вечна. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пророцтва Ісаі, апісваючы красу новага горада Іерусалема, горада Абранніцы, гэта значыць касцёла, да якога належыць праз хрост новы запавет. Усемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство обетованное прайцам, деля их дней веры. А прозра ласку хросту повеличь колькость сынов Твоего обетания. Как костел Твой спознал, что уже исполняется тое, чего святые давние часы с довером чакали праз Христа Пана наша. Пророцтва Ісаі прадказвае новы запавет, які народзіцца з вады хросту і Божага Слова, бо ён з'яўляецца паспяховым і дае веруючым перамяняльную сакраментальную моц. Так кажа Пан. Сасмагыя, усе ідзіце да водаў. І вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраіля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і я народзіць, і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Прыйдзіце да мяне, і жыць будзе душа ваша, і дам вам запавет вечны. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Будзеце чэрпаць
скриніця збавлення. Вось Бог моё збавленне, на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан моя моц і моя песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будете чэрпаць ваду, скрыніцаў збаўлення. Будете чэрпаць скрыніцаў збаўлення. Праслаўляйце Пана, закликайте имя Ягонае и обвящайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что узнеслое имя Ягонае. Будете черпать скрыницу збавления. Спявайте Пану, бо Ён учинил великие речи. Обвястите гэта по ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе святы Ізраэля. Будете чэрпаць скрыніцу збавлення. Праз нашую малітву спяваем Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы, а нашим спевам абвяшчаем гэта па ўсёй зямлі. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, единая надея свету, Ты в устнами пророков вестил таемницы, что сполняются сёння. Умацуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению узрастают цноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Адроджаная праз хрост вады з Духа Святога, даверымся Божай мудрасці, скрытай у Божых запаведзях. Чытанне кнігі прарока Баруха. Слухай, Ізраіль, запаведзі, якія даюць жыццё. Схілі вуха, каб спазнаць мудрасць. Як сталася, Ізраэль, што ты знаходзішся ў зямлі ворагаў. Змарнеў ты ў чужой зямлі, лічаць цябе апаганеным, як мёртвых. Ты залічаны да тых, хто сыходзіць у адхлань. Ты пакінуў крыніцу мудрасці, калі б хадзіў ты дарогай Божай, у спакоі жыў бы навекі. Пазнай, дзе мудрасць, дзе сіла і розум, і спазнаеш таксама, дзе доўгае і шчаслівае жыццё, дзе святло вачэй і спакой. Але ж хто знайшоў яе месца, хто ўвайшоў у скарбніцы яе? Той жа, хто ведае ўсё, ведае яе і адшукае яе сваёй мудрасцю. Той, хто стварыў зямлю на вечныя часы і напоўняе яе чацвераногімі звярамі. Хто паслаў святло, і яно пайшло, паклікаў яго, і яно паслухалася яго з трымценнем. Зоркі радасна зіхацяць на сваіх вартах. Ён паклікаў іх, а яны адказалі: «Вось мы». Яны з радасцю свецяць свайму стварыцелю. Ён Бог наш, і ніхто іншы не можа параўнацца з ім. Ён знайшоў усе шляхі мудрасці і даў яе слузе свайму, Якубу і Ізраэлю, умілаванаму свайму. Пасля з'явілася яна на зямлі і пасялілася сярод людзей. Гэтай мудрасцю ёсць кніга запаведзяў Божых і закон, які трывае навекі. Кожны, хто яго захоўвае, жыць будзе, хто яго адкідвае, памрэ. Верніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зяйні яго святла. І не давай славы сваёй чужынцу,
ні прывілеяў тваіх іншаму народу. Шчаслівыя мы, Ізраэль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божае. Узвялічваем Хрыста, бо Ён мае словы жыцця вечнага. Пане, Ты маєш слови вічного життя. Закон Пана досконалый умацовыває душу. Свідчення Пана верное, и оно дає мудрость простым. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Наказ Пана ясный просвятляє очи. Боясь Божия беззаганная и вечно триває, присуди Пана правдивые и усе справедливые. Больш коштовные, чем золото, чем множество чистого золота, и солодейшие за мед, и сок сотовый. Жыць паводле Божай мудрасці – гэта наследаваць Хрыста і крочыць у зяйні ягонага пасхальнага святла. Молимся. Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой праз покликанье доверия новых народов. Учини ласкаво, как Ты, кого Ты обмыл водою хросту. Заўсёды супроводжала Твоя опека праз Христа Пана нашего. Пророк Ізахіэль за 6 векоў да Хрыста прадказвае адзінае канчатковае ачышчэнне, якое наступіць у сакраменце Хрысту. «Искировано было Слово Божие до меня, Сыне человечи, дом Израиля жил на землі своей и зганьбил ее поводинами и учинками своими. И я спаслал на их гнев мой за тое, что проливали кровь на землю и знеславляли ее идолами своими, и раскидал их сярод народов, и они рассеялись по землях. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков, и пришли яны до народов, до яких пошли, и ганьбили имя мое, мо казали про их, что это народ Пана. И пошкодовал я святое имя свое, якое знеславил дом Израиля сярод народов, до яких пришел. Тому скажи дому Израиля,
Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя. І асвячу вялікае імя маё, і даведаюцца народы, што я Пан, калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я возьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую. І акраплю вас вадою чыстую, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага. І дам вам сэрца новае і дух новы, унутро ваше, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну унутро ваше, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, і будете жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будете народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божие. Дякуємо вам, Богу. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Калі я пайду і з'яўлюся перад Божым абліччам. Душа моя Божа прагне Тебе. Я уваходзіў са святочнай грамадой у цудоўны шацёр, у дом Божий, сярод воклічаў радасці і з падзякаю. Душа моя Божа прагне Тебе. Пашлі святло Твоё і Твою правду, няхай яны мяне вядуць. Яны прывядуць мяне на Твою святую гару і да Твайго жылля. Душа моя я прийду до Божого алтара, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя душа наша прагне Бога, таму Бог даў нам свайго Духа Святога і аднавіў нашае сэрцы. Молимся. Божа, незменная моцы вечное святло, глянь ласкаво на весь костёл святый, и здейсняючи одвечные намер Твою, сопокой исполняй справу человечего збавления. Нехай увесь свет спознае и убачить, что Ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь, и еще вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, от якого еще взяло свой початок, який живе и владарить на веки вечные. Пасля апошняга чытання са старога запавету з адпаведным рэспансарыйным псальмам і малітваю цяпер запаліваюцца свечкі на алтары і інтануецца гімн «Хвала на вышынях Богу».
які падхопліваюць усе прысутныя. У гэты час б'юць радасна званы. Таксама і мы спяваем з усімі хорамі анельскімі, нябеснымі і праслаўляем веліч Бога і дзякуем за тое, што нас бавіў. Урачыста спяваны гімн «Хвала на вышынях Богу» біў пераходам ад старога до новага запавету. Прадказанае становіцца рэальнасцю. Святы Павел прыпамінае нам, што пасхальная таямніца Хрыста рэалізуецца праз хрост у кожным з нас. Малюся за наш народ, за нашу краіну, каб з мёртвых паўсталы Езус Христос адарыў нас сваім супакоем, сваёй любоўю, каб жылі мы ў еднасці і згодзе. Боже, Ты асвятляеш гэту найсвяцейшую ноч славаю з мёртвых паўстання Пана. Ажыві ў Тваім касцеле Дух Божага сыноўства, каб адноўленыя целам і душою мы аддана Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. У Христе мы распачалі новае жыццё. Ужо распачалося нашае ўваскрашэнне. Чытанне паслання святога апостола Паўла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца,
так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта слова Пана. Як выраз удзячнасці і радасці зноў заспяваем велікодна Алілуя. Гэта вокліч радасці і прывітанню воскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Пасля таго, як мы слухалі Божае Слова пра справы стварэння і збаўлення, надышоў момант найвялікшай радасці. Упершыню з пачатку Вялікага посту будзе спявацца ўрачыстая Алілуя. Можам радасна прывітаць уваскрослага Господа, які разганяе цемру нашых сэрцаў і абвяшчае перамогу над смерцю. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Алілюя і Евангелие падкрэслівае канец Вялікага посту і радасна абвяшчэнне ўваскрэшэння Езуса. На світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў, як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын,
сказал: «Не бойтесь, ведаю, что вы шукаете Иисуса укрыжаваного. Яго тут няма. Ён у вас крос, як сказал. Подойдите, побачьте место, где был покладены, да идите худшей, скажите вучням ягуны, что ён у вас крос, и опереджвае вас у Галилеи. Там яго убачыце. Гэта я сказал вам. И хутка адышоўшы от могилы, со страхом и великой радостью, яны побегли поведомить вучням ягуны. А Иисус, вышедший им насустрач, сказал: «Витайте!» Яны ж, подышоўшы, обняли ноги ягуны и поклонились ему. Тогда Иисус сказал им: «Не бойтесь, идите, поведомите братам моим, как пришли в Галилею, там меня убачать». Это слово Пана. Аллилуйя, подкресливая конец Великого посту и радостное обвящение воскресения Иисуса, закликаючи верников славить Бога. Пасля доўгага маўчання урачысты спеў «Аллилуйя» абвяшчае воскресенне, выказваючы захапленне і веру ў перамогу Христа над смерцю. Цяпер са сваім пастырскім словам прамовіць да нас арцыбіскуп Іосіф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Христос у вас рос. Христос у вас рос. Якую радость лёс принес, сёння Иисус у вас рос. Сёння з мёртвых ён устаў, непадуладным смерти стаў, пакінуў крыж свой назусім і падарыў збавленне ўсім. Умилованные верники, дорогие браты и сестры, люди доброй воли. Вітаю вас, умилованную гэтую самую радостную урачыстасць католицкого костёла. Вось настаў яшчэ один Великдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Иисуса Христа у Иерусалим, падрыхтаваны людзьмі. А сёння пасля Великага тыдня святкуем нядзелю Воскресення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Христа, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэта трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедикт сказаў, што праўда пра ўваскрасення – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэты вялікі тэолаг, нараджаецца з асабістай сустрэчы з уваскрослым Христом і становіцца ўздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету: Иисус уваскрос і жыве вечна. Иисус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім, становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі. У воскресенне Христа гэта нашая надзея. Гэта надзея ўсяго чалавецтва і ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею,
якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай. Уваскрашаючы Езуса Христа з мёртвых, Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і жадае падзяліцца з іншымі. Падзяліцца ўсюды, асабліва там, дзе хрысціяне церпяць пераслед за сваёй веры. Ён заклікае надзею, якая здольна абудзіць дабро, асабліва калі гэта патрабуе нашых вялікіх намаганняў. Сёння Касцёл спявае: «Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся і весяліцеся ў ім. Аллелуя!» Сёння Касцёл моліцца і заклікае Марыю, зорку надзеі, каб прывяла чалавецтва да надзейнай гавані збаўлення, якой з'яўляецца сэрца Хрыста, пасхальнай афяры, Езуса, які адкупіў свет, нявіннага, які паяднаў нас з грэшным зайцом. Яму, менавіта пераможнаму валадару, укрыжаванаму і ўваскросламу, сёння мы з радасцю ўзносім нашае Аллелуя. Браты і сёстры, кожны год у Велікодную нядзелю мы чуем сведчанне апостола Петра, якое апісана ў дзеях апосталаў. Гэта казанне святога Петра мае асаблівае значэнне у развіцці апостальскай місіі ў першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным, але не ведаў Езуса Хрыста. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Петра ў Цезарэю. Да таго часу апостол Пётр прапаведаваў вестку пра ўваскрасенне толькі ў яўрэйскіх абшчынах. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, адчыняла перасячэнне важнай мяжы ў жыцці Касцёла. Яно адкрыла шлях для абвяшчэння Евангелля усім народам свету. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне святога Петра, каб паказаць нам моц уваскрасення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае усе межы. Езус Христос вызваляе нас ад страху смерці і тым самым вызваляе нас ад усялякіх чалавечых страхаў, ад страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам пераадолець межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Уваскрослы Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваляе нас ад усялякага зняволення граху, бо Ён наш валадар і збаўца. Кажучы «спакой вам», з мёртвых паўсталы Христос усяляе ў спалоханых душах апосталаў адвагу, незвычайную адвагу, тую ж адвагу, якую Ён упершыню даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вамі, не бойцеся». Іншымі словамі, «Я ёсць Бог». Мая адвага – гэта ваша адвага. Будьце моцнымі маёю адвагай. Уваскрослы Христос прапануе і нам тыя ж самыя дары. Толькі мы павінны распазнаць і прыняць іх. Адважна, не баючыся, прыняць гэты шчодры дар ад Пана, які перамог смерць. Евангеліст Ян і Лука описывают з'явленне ўваскрослага Пана апостолам. Падкрэсліваюць, што на пачатку сустрэчы Езус паказаў ім прабітыя рукі і прабіты бок.
Паглядзіце на мае рукі і ногі, кажа ён напалоханым і ўстрывожаным апосталам. Сапраўды, чаму воскреслы Езус з'яўляецца з ранамі на целе? Чаму ён іх паказвае? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны. Святы Антоній Падуанскі звязвае гэта з тэкстам Ісаі Старога Запавету. Сказаў Сіён: «Пакінуў мяне Пан, і Бог мой забыў пра мяне. Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось я накрэсліў цябе на далонях маіх». Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая перазыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек накрэслены на далонях Божых. Гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра нас. Гэты фрагмент з Бібліі запэўнівае нас, што Бог не адварочваецца ад чалавека з-за яго слабасцяў і памятае пра нас, незалежна ад абставінаў. Бог накрэсліў імя кожнага чалавека на сваіх далонях. Гэта значыць, што чалавек для Бога надзвычай каштоўны, што Бог заўсёды дапамагае і думае пра нас. Гэта пасланне пра Божую любоў, якая больш трывалая, чым нават самая моцная чалавечая сувязь. І таму вельмі сімвалічна пра гэта разважаў далей узгаданы святы Антоній Падуанскі. Каб нешта запісаць, казаў ён, патрэбная папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста. У якасці чарніла ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Гэты тэкст можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязменную міласэрнасць. Гэта пасланне не для парузы, не для другога прыйсця, але для цяперашняга моманту, калі нам здаецца, што Бог кінуў нас, што Ён абыякавы да нас, пакінуў нас адных сярод самых балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і безабароннымі перад злом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыць пра нас, бо менавіта ў гэты час Бог паклікаў і выбраў менавіта нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках і гучыць на яго вуснах. Гэта ратунак для нас. Святы Аўгустын гаварыў: «У воскресенне Пана наша надзея». Гэтым сцвярджэннем вялікі біскуп усім растлумачыў, што Езус уваскрос, каб мы не паддаліся роспачы, думаючы, што са смерцю жыццё канчаткова заканчваецца. Христос уваскрос, каб даць нам надзею. У воскресенне Христа, які перамог смерць, становіцца для нас заклікам. Варта ахвяраваць усё дзеля настаўніка з Назарэта, бо ён з'яўляецца крыніцай, сэнсам і завяршэннем жыцця кожнага з нас.
Мои дорогие, верность Бога – это найлепшая страховка нашего життя. Бо што б не здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі цяжка, Ён побач. Яго не расчароўвае нашая слабасць. Калі мы падаем, Ён першы працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць. Ён наш Айцец, для якога мы важныя, унікальныя, настолькі каштоўныя, што Ён палічыў нас вартымі Яго смерці на крыжы за нас. Бог нязменны, таму нам заўсёды гарантавана Яго ласка. Ён засведчыў перад чалавецтвам бязмежную любоў і міласэрнасць да грэшнага чалавека, гарантуючы ўсім нам збаўленне і вечнае жыццё. І чакае ад нас, што мы станем ягонымі сведкамі, сведкамі уваскрослага Хрыста у мітусні гэтага свету. Браты і сёстры, сёння і ў наступныя дні мы вітаем адзін аднога «Христус уваскрос». І ад кожнага хочам пачуць у адказ «Сапраўды уваскрос». Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне, што мы належым да Хрыста, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христус уваскрос, Христус жыве. Ён жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе Христу дакрануцца свайго сэрца, як казаў папа Францішак, становіцца маладым маладосцю Езуса Христа, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўскрослага Пана. Нехай Эўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Хрыста, умацуе нашу веру ў Яго прысутнасць сярод нас. Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Христус полюбіў іх аж да ахвяры свайго жыцця, што Ён памёр за іх. А на трэці дзень уваскрос і жывы. Давайце з любоўю па прыкладзе Марыі Магдаленны з паранку з мёртвых паўстання пойдзем насустрач нашых братоў і сясцёр, каб яны паверылі ў Хрыста і ў васкрасенне. Нехай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, як і мы, пазналі і паверылі ў любоў Бога. Таму слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца ў грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Віншую вас з гэтым радасным святам надзеі. Давяраю ўсіх маці уваскрослага Пана Багародзіцы Марыі і благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Цяпер наступае літургія хросту. Наступная частка – гэта абрад аднаўлення сакраменту хросту. Будзе асвячана хрысцільная вада, і ў часе аднаўлення хростных абяцанняў мы запалім прынесеныя з сабой свечкі. Пасля гэтага біскуп акрапіць нас асвячаную вадою на ўспамін нашага ўласнага хросту. Напрыканцы літургія пяройдзе да сваёй кульмінацыі, Эўхарыстыі і святой камуніі, дзе мы зможам прыняць уваскрослага Пана. У велікодную ноч касцёл заўсёды святкуе хрост як знак таго, што ўсе сакраменты чэрпаюць сваю сілу з пасхальнай таямніцы,
смерти и воскресения Христа. Наймилейшие супольными молитвами подтримаем наших братов и сестер, які з радостью и з радостной надеей идут до крыницы одраджения. Нехай Бог Отец усемогутный береже их и допомагає им своею милосердностью. Літання да ўсіх святых – адна з найстарэйшых і наймацнейшых малітваў Касцёла, якая выражае веру ў еднасць святых. Заклікаючы заступнікаў з розных эпох і слаёў грамадства, яна нагадвае нам, што святыя – гэта не проста помнікі, а сапраўдная сям'я вернікаў, якія заступаюцца за нас перад Богам. Гэта малітва міласціўлення, просьба об ласце и умацаванне у любови. Святая Мария, Мати Божия, святый Михале, святые ангелы Божия, святый Яне Хрестителю, святый Юзефе, святые Петра и Павле, святый Андрею, святый Яне, святая Мария Магдалена, святый Стефане, святый Игнаций из Антиохии, святый Лаурентию, святый Азафатий, святый Андрею Баболя, святый Максимilianie Мария Кольбе, святые Перпетуя и Фелицита, святая Агнешка, святый Григорию, святый Августине, святый Атаназию, святый Базилю, святый Мартине, святый Бенедикте, святые Франтишку и Доминику, святый Франтишку Ксаверию, святый Яне Мария Вианей, святая Катерина Сиенская, святая Тереза от Иисуса,
літургіі ва ўсіх важных момантах. Просім аб дапамозе заступніцтва нашых братоў і сясцёр, якія ўжо цешацца хвалою у воскрослага Хрыста. У літаніі просім святых аб дапамозе у верным выкананні запавету, які змяшчаецца ў сакраменце хросту. Про смерти в воскресенье Твое. Про спаслание Духа Святого. Мы грешные Тебе просим. Подродить проз ласку Христу, мой ласку Тебе просим. Езу, Сыне Бога живого, Тебе просим. Христе, почуй нас. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Христе, выслухай нас. Всемогутный, вечный Боже, з'яви Твою моц у сакраменте Твоей любови. Спошли Дух усыновлення на тих, хто народжається у воді святого Христу, каб стали они новым створением. Нехай тое, что мы, слуги Твои, виконуємо з покорою, дасть нам плен, дякуючи Твоєї моці, праз Христа Пана нашого. Вада з'яўляецца істотным элементам, неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючым жыццё Божае ў чалавеку ў сакраменце хросту. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва. Боже, небачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна з'яўляла і выяўляла ласку святога Христу. На пачатку свету Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Боже, нават у водах потопу Ты даў нам вобраз адраджэння. Бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Боже, Ты учыніў, што сыны Абрахама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаны. Божа, Твой сын, ахрышчаны Яном Хрестителем у водах Йордану, быў намашчаны Духом Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку пролілася кроў і вода. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказаў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святого. Узглянь на свой касцёл
и пожадай у им открыть книльницу святого Христу. Няхай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына. Каб чалавек, які створаны на Твоё падабенства, і праз сакрамент Христу ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзем от Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерці, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Мы дзякуем за ваду святого Хросту, якая з'яўляецца знакам крыніцы новага жыцця ў Касцёле. Мы таксама разам аднаўляем свае абяцанні Хросту, як знак нашай вернай вернасці таму, хто перамог грэх і смерць. Дорогие браты и сестры, а таксама ті, хто сьогодні отримає сакрамент Хресту, питаюся кожного з вас, чи вирекаєтеся сатани, усіх справ ягоних, і усіх спокусаў ягоных? Ці верыце у Бога Отца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, єднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Адбудзецца крышчэнне дарослай асобы. Звычайна ў традыцыі каталіцкага касцёла хрысцяць дзяцей. Але ёсць і тыя, калі ў свядомым узросце знайшлі дарогу да Бога і знайшлі Езуса Хрыста ў сваім жыцці. Сакраментам Хросту у дарослага чалавека змываюцца ўсе грахі. Ты сталася новым стварэннем і апрануўшыся ў Хрыста. Прымі гэтае белае адзенне. Белае адзенне сімвалізуе чысціню душы І захавай яго новаахрышчанага. чыстым аж да суда нашага Пана Езуса Хрыста, каб атрымаць жыццё вечнае. Ты сталася святом у Христе.
Заўсёды паводзь сябе, як дзіцё святла. Трывай у веры, каб разам з усімі святымі магла выйсці насутрач надыходзячага Пана у нябесным валадарстве. Амин. Милованные браты и сестры, просим Бога Отца Всемогутного ласкаво спаслать Духа Святого на усыновленных детей своих, уже одродженных у Христе до вечного життя, каб яны умацаваліся своими щедрыми дарами и своим намашченнем учинил подобными до Христа Сына Божьего. Всемогутный Боже, Отец нашего Пана Иисуса Христа, Ты одрадзіў гэтую слугу Твою водою и Духом Святым, вызволяючи ее от греху. Спошли на ее, Пане, Святого Духа Сутешителя. Дай ей Духа мудрости и розуму, Духа рады и мужности, Духа умелости и побожности. Наполни ее Духом Твоей боязи. Праз Христа, Пана нашего. Так само цяпер адбываецца сакрамент канфірмацыі. Прими знак дару Духа Святого. Амин. Супокой с Тобой и с Духом. Ад гэтага моманту новаахрышчаная Агата пачынае новую старонку свайго жыцця. Старонку, якая насычаная Богам, верай і Езусам Христом. І гэтая свечка ў руках, якую натрымае, гэты агонь, які сімвалізуе Езуса Христа, пра свае ўчынкі, пра сваю радасць хрысціянскага жыцця, яна мае абавязак несці ў свет, несці ў грамадства. Запаленыя свечкі, і агонь, якія мы перадаём адзін аднаму, полымя ад пасхальнай свечкі, яны будуць выразам нашай веры, запаленыя ў нашых сэрцах падчас хросту і штодзённага вызнавання веры. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва падчас асвячэння вады для хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця, дзіцяці Божага. Таму хрост і аднаўленне абяцанняў хросту, а таксама пакрапленне вернікаў святой вадой займае значнае месца ў літургіі пасхальнай ночы. Менавіта гэты сакрамент найглыбей уключае нас у пасхальную таямніцу Хрыста. У святую ночь поеднания неба и земли у Иисусе Христе с радостью просим Бога, нашего Отца. Молимся за святы Костел, каб ён абвяшчаў свету воскресения Христа и был сведком Его перамоги над смертью. Тебе просим.
Молімся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Молімся за нашу краіну, за наш народ, каб уваскрослы Христус прынёс супакой. Няхай мы жывем у згодзе і супакоі. Цябе просім. Молімся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Еўхарыстыі яны чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякою Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Боже наш добрый Ойча, Твой Сын дозволен нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб гэтая любовь пераменила наше жыццё. Праз Христа, Пана нашага. Мы аднавілі ў сабе ласку святого Хросту, праз які мы ўваскрэслі ў Христе да новага жыцця. Цяпер уваскрослы Пан запрашае нас на сваю пасхальную вячэру. Напоўненыя радасцю, складаем Богу Айцу падзяку за дару Воскресення Христа і нашага з ім удзелу праз Хрост Еўхарыстыю. Цяпер распачынаецца другая частка святой імшы. Яна называецца Еўхарыстычнай літургіяй. Еўхарыстыя ў перакладзе з грэцкай мовы азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам усход вернікаў, падчас якога касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму Айцу цела і кроў Езуса Хрыста у постаці хлеба і віна. Спажыўшы Слова Божае, мы рыхтуемся спажыць Хрыста ў Еўхарыстыі. У Еўхарыстыі Христу сапраўды прысутнічае. Яго цела, кроў, душа і боскасць пад хлебам хлеба і віна. Менавіта гэта мае на ўвазе касцёл, калі гаворыць пра рэальную прысутнасць Хрыста ў Еўхарыстыі. Еўхарыстыя – гэта крыніца і вяршыня хрысціянскага жыцця. Момант, які цяпер адбываецца, называецца прыгатаваннем або падрыхтоўкай дароў. Мы ахвяруем дары хлеба і віна для пераўтварэння ў цела і кроў Хрыста. Гэтак жа мы ахвяруем дары ад сябе. Мы верым, што ў Еўхарыстыі прынесены хлеб ператвараецца ў цел Хрыста, а віно ў яго кроў, захаваннем характэрных рысаў хлеба і віна.
але сапраўднага Езуса Хрыста. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Богу прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа. Ученик об этой ахвяре, кая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного забавления праз Христа Пана нашего. Цяпер надыходзіць ключавы момант эўхарыстычнай літургіі. Арцыбіскуп запрашае вернікаў узнесці сэрцы да Пана і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці скіроўвае да Бога. Мы дзякуем Богу за яго Сына, які асветліў свет сваім з мёртвых паўстаннем і сваёй прысутнасцю ў Эўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Справедливо, слушно и забавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в эту ночь больше урочисто вещали Твою хвалу. Коли Христос был ахвярованы, як нашая Пасха, бо Он сапраўднае ягнё, и Он узял грехи свету, и своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життя про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми неспинно спевают Тебе гимн хвалы, разом с усими ускликаючи. Зараз мы пачынаем эўхарыстычную літургію. У ёй мы будзем сілкавацца целам уваскрослага Хрыста, праз якое Ён хацеў, каб мы аднавілі памяць пра яго смерць і ўваскрасенне. Рыхтуючыся 40 дзён да гэтага адраджэння, сёння мы прыступім да сапраўды вялікага сталага прычасця. Падчас гэтай часткі імшы мы святкуем глыбокія таямніцы, якія закранаюць сутнасць нашага жыцця. У нашай Эўхарыстыі мы верым, што пераносімся да падножа крыжа, дзе паяднаемся з нашым Богам. Гэтак жа мы прысутнічаем ля пустой магілы і святкуем уваскрасенне. Мы збіраемся вакол стала апошняй вячэры Хрыста і 12 апосталаў.
Уважліва слухайце гэтыя найважнейшыя словы. Гэта слова ўстанаўлення з апошняй вячэры, калі Христус упершыню даў нам Еўхарыстыю. Гэты момант імшы, калі хлеб і віно ператвараецца ў цела і кроў, мы называем гэта пераўтварэннем. Збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Цяпер на алтары знаходзіцца пад выглядам хлеба і віна сапраўдны жывы Езус Христус. Памінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, стали одним телом и одним духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадчину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. Просім Цябе, умацуй у святым намеры слугаў Твоих, якія сёння праз купель адраджэння і дар Духа Святога былі далучаны да Твайго народа. І учыні, каб яны жылі новым жыццём. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Цяпер, калі на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Христус, вернікі разам спяваюць малітву, якой Ён сам навучыў нас. Гэта малітва Отче наш, якой мы асмеліваемся называць Бога нашым Айцом.
просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Езус Христос, пришедший на землю и ставший человеком, стал одним из нас, стал нашим братом, а про свою муку и смерть из мертвых повстания вернул людям страченную ими праз грех ласку Божьего сыновства. Не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Пасля молитвы «Отче наш» усе удельники святой мши обмениваются знаком супокою, вітаючи один одного, як братов і сестер у Христі. Баранку Божий – центральний христологічний символ, який означає Єзуса як пасхальну ахвяру, що бере на себе грехи світу. Спев гэты, які цяпер выконваецца, навязывае на старозаповедное огня, чия кроў выратавала израильтян. Езусу воскрос, перамогший смерть, стаўшы краніцаю збаўлення. Ян Хреститель, показывая на Езуса словами «Вось баранак Божий, які бере на себе грехи свету». Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не виноват, как Ты вошел в меня, а ведь скажи только слово, и будет здоровья душа моя. Цяпер наступае святая камунія. Святая камунія – одно з найвялікшых, найпрыгажэйшых перажыванняў хрысціяніна. Езус Христос, сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, прыходзіць у сэрца чалавека і яднаецца з ім, каб чалавек удзельнічаў у адзінстве, якое існуе паміж боскімі асобамі. Чалавек удзельнічае ў гэтым боскім адзінстве з моманту хросту, але ў кожным акце любові, асабліва ў такім вялікім і незвычайным акце, як узаемная ахвярнасць і прыняцце Хрыста, гэты ўдзел становіцца ўсё больш інтэнсіўным. Езус прыходзіць у постаці хлеба, і мы прымаем яго. Нашы думкі, увага звяртаюцца да яго. Святар, паказваючы хостую, кажа «Цела Христова», тым самым паказваючы на Сына Божага, які стаў чалавекам і прыняў чалавечае цела. Ён схаваў сваю боскасць і сваю чалавечнасць у постаці хлеба. Мы можам адкрыць яго прысутнасць толькі праз веру і сапраўдна злучыцца з ім праз любоў.
Пасхальная вігілія, якой цяпер мы з вами, дарагія тэлегледачы, удзельнічаем, гэта святкаванне пасхальнай таямніцы, мукі, смерці ў воскресенні Езуса Хрыста. Гэтая падзея з'яўляецца падмуркам хрысціянства, бо яна паказвае, што Хрыстус перамог грэх і смерць, адкрыўшы чалавеку шлях да збаўлення. Літургія гэтай ночы – гэта не проста ўспамін пра гістарычныя падзеі, але іх пераасэнсаванне. Вернікі становяцца удзельнікамі збаўлення, перажываючы яго ў сакраментах і ў супольнасці касцёла. Цэнтральным элементам вігіліі з'яўляецца сімвалізм пераходу ад лацінскай назвы «Пасха», які адносіцца як да пераходу ізраільцян з рабства да свабоды, так і да пераходу Хрыста ад смерці да жыцця. Удзельнічаючы ў літургіі, вернікі запрашаюцца да асабістага пераходу ад граху да ласкі, ад цемры да святла, ад смерці да жыцця ў Хрысце. У гэтым кантэксце пасхальнай вігіліі гэта час духоўнага аднаўлення і напамін пра годнасць хрысціяніна, якая вынікае з хросту. Пасхальная вігілія – гэта таксама святкаванне радасці і надзей. Пасля Вялікага посту і цішыні Вялікай суботы касцёл выбухае радасцю, якая выяўляецца ў спевах «Алелюя», якія вяртаюцца ў літургію ўпершыню з папяльцовай серады. Радасны характар літургіі падкрэслівае, што ў васкрасенні гэта карніца надзеі на вечнае жыццё і перамога дабра над злом. Alleluia, alleluia,
пасхальнай вігіліі таксама мае супольны характар. Вернікі, сабраныя вакол пасхальнай свечкі, Божага Слова і алтара, адчуваюць адзінства ў веры і любові. Удзяленне новым членам супольнасці сакраментаў хрысціянскага пасвячэння, якімі мы былі сведкамі, менавіта сакраменту хроста і канфірмацыі, яшчэ больш падкрэслівае, што касцёл – гэта жывая супольнасць, якая пастаянна аднаўляецца. Таксама маглі заўважыць, што падчас удзялення святой камуні выконваецца спеў. Адзінства галасоў выражае духоўную еднасць тых, хто прымае прычасце і паказвае радасць сэрцаў і братэрскі характар. Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрынимай ласку з'єдначущий, кого Ты возмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана наша. У духу радасці з уваскрасення нашага Пана Езуса Христа цяпер да нас звернецца са словамі віншавання арцыбіскуп Іосиф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні святари, літургічна служба алтара, дорогі брати і сестри, парафіяні, гості, люди доброї волі. Вось і загучала після 40 дзён Великого посту нашої молитви, роздуму і єднання з терпячим Христом у поранених з мертвих повстання, так як тоді, так і сьогодні. Христос воскрес і живий. Христос з нами. Тому у цей день хочу виказати самые щирые слова пожадання. Христос воскреслий, нехай наповняє ваше серце. Нехай Він чинить вас молодими, молодостю своєю, щоб ми були вестунами доброї новини об Його з мертвих повстань, об тим, що Він серед нас. І нехай ті, хто нас зустрічає щодня, особливо у ці великодні дні, бачать у нас справжніх апостолів, тих, яких ця новина докранула, тих, яка ця новина підбадьорює до життя у цьому нашому світі, у 21 столітті. Жадаю усім вам, а праз вас так само усім, хто у наших домах, в наших квартирах, людей самотних і людей, які не можуть з фізичних немагчимостей бути на святої мші разом з нами. І тому вельми ми вдячні і дякуємо Белтелерадіокомпанії, усім працівникам за те, що наші люди, наші вірники, не тільки у нашій країні, але і поза межами нашої держави, могли сьогодні разом з нами
злучаться на этой молитве, вигилии пасхальной. Для всех вас, дорогие братья и сестры, ласка Божия, нехай сподорожничає на кожний день. Дякую усім службам і нашим костельним, літургічній службі алтара, для нашого хора, для служби державних служб, безпеки, за те, що ми могли побожно, пригожа сьогодні зустріти Христа, Пана з мертвих повсталого, який прийшов до нас і про своє слово, і в комунії святої, щоб ми завжди були з ним. З нами Бог. І так, як кажуть, що Костел і держава – це сім'я сім'їв, нехай наша білоруська сім'я завжди буде відкрита на Боже Слово, на Ісуса Христа, який з'являється дорогою, правдою і життям, який з'являється нашим сябром, але так само і передусім нашим наставником і збавцем. Ему хвала и честь на веки вечные. Примите в сегодняшний день благословление Костела, якое предписано литургичными обрядами. Пан за вами. У сённяшнюю пасхальную урочистость нехай благословить вас Бог усемогутный, милостиво заховая вас от греховных спокусов. Бог, який празу воскресения своего одинородного Сына одрадил вас до вечного життя, нехай наполнить вас духовными дарами. Бог, який після дьон муки Пана наповнив вас великодною радостью, нехай допоможе вам дойти до радости вечной. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Трансляцыя святочнай імшы вялася з архікатэдральнай святыні імя Свяцейшай Панны Марыі ў Мінску. Шчыра падзяка для Белтэлерадыёкампаніі за магчымасць трансляцыі. Для вас каментаваў ксёндз Юрый Ясевіч, таксама перакладчык жэставай мовы спадар Юрый Стэльмах. Дзякуем шчыра за супольную малітву. Радасных вам святаў з мёртвых паўстання Езуса Христа. Христос уваскрос!